Александра Лукашенку будзе судзіць міжнародны трыбунал, які учора пачала ствараць Рада Еўропы. Ці ўжо до конца года Расія можа пачаць агрэсіўныя дзеянні супраць НАТО з тэрыторыі Беларусі. Пра гэта сёння ў праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. А со мной у студыі мой гость Павел Павлович Татушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення і намеснік кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі. Добрый день, Павел Павлович. Добрый день, вітаю вас. Павел Павлович, вы як асоба заангажаваная вось у гэты працэс, так? Прыцягненні Лукашэнкі да адказнасці за саўдзел у агрэсіі, за злачынствы. Як вы думаеце, ці Лукашэнку ўжо трэба баяцца? Так бы мовіць, пачынаць баяцца гэтага новага трыбуналу, который толькі пачаў нараджацца, які стварае Рада Еўропы? Не толькі Лукашэнку, але таксама ўсім тым памагатым хаўруснікам Лукашэнкі, якія прымалі рашэнне аб здзяйсненні злачынства агрэсіі супраць Украіны, якія забяспечвалі прадстаўленне інфраструктуры, лагістычнае забеспячэнне, іншую дапамогу дзеля таго, каб расійская армія выкарыстала тэрыторыю Беларусі і пачала агрэсію з тэрыторыі Беларусі адносінах Украіны. Трэба рыхтавацца як Лукашэнку, так і яго памагатым вайсковым чыноўнікам, але таксама і грамадзянскім кіраўнікам, якія здзяйснялі гэтае злачынства. Мы зараз працягнем нашу размову, але перад тым прапаную паглядзець сюжэт, які распавядзе нам пра гэты новы трыбунал. У гэтым сюжэце мы распавядзем пра тое, як Святлана Ціхановская наведала Люксембург, дзе прыняла ўдзел у сустрэчы міністраў Рады Еўропы. Там учора абвесцілі пра пачатак стварэння новага трыбуналу, каб пакараць персоны, адказныя за агрэсію Расіі супраць Украіны. На прыцэле і Александр Лукашенко. Беларуская лідарка дэтальна растлумачыла суагрэсарскую ролю рэжыму Лукашэнкі ў вайне. Больш у сюжэце Насты Іліной. Святлана Тихановская приехала в Люксембург на запрошение министра замежных справ Люксембурга Ксавье Беттеля. Люксембург старшынстваў у Радзе Европы, а цяпер перадае старшынства Мальце. Люксембург скончыў старшынства на вельмі гучнай ноце. Сёння, па сутнасці, Рада Еўропы ўтварыла новы механізм прыцягнення да адказнасці вінаватых у агрэсіі супраць Украіны. І для нас важна, што Лукашенко сярод тых, супраць каго гэты трыбунал будзе ўжыты. Рашэнне аб стварэнні трыбуналу падтрымалі многія краіны Рады Еўропы, і наступныя некалькі месяцаў будзе распрацаваны сам механізм, вызначаны горад, магчыма, это будзе Гага. Пачнецца праца трыбуналу са збору доказаў злачынстваў рэжыму. Гэта не толькі пра рашэнне Пуціна адправіць войскі ва Ўкраіну, але і пра тых, хто дапамагаў яму, прадстаўляў інфраструктуру, даваў тэрыторыю. Адпаведна, Беларусь будзе згадвацца на ўсіх этапах гэтага трыбуналу. Трыбунал прысвечаны менавіта акту агрэсіі і не замінае падобным дзеянням, што адбываюцца ў міжнародным крымінальным судзе ў Гаазе. Святлана Ціхановская ў Радзе Еўропы выступила перад прадстаўнікамі 46 краін не толькі еўразвязу, але і краінаў Каўказу, Балканаў і Турэччыны. Месседж Святланы Ціхановскай вельмі просты, што Беларусь павінна заставацца незалежнай краінай, павінна мець шанец на дэмакратыю, што дзверы Рады Еўропы павінны быць адчыненыя для беларусаў у выпадку пераменаў дэмакратычных. Другі месседж тое, што не забываць на злачынствы Лукашэнкі і рэжыму Лукашэнкі ў вайне. І, безумоўна, важнае пытанне, якое падняла Святлана Ціхановская – вызваленне палітычных зняволеных. Люксембург ужо далучаецца да міжнароднага гуманітарнага фонду і выдатковае на яго дзейнасць 250 тысячаў еўра для лячэння і рэабілітацыі палітвязняў і рэпрэсаваных. Візіт быў кароткі, толькі сотні, але вельмі цёплыя сустрэчы. Беларусь не з'яўляецца сябрам Рады Еўропы, бо Лукашенко замарозіў яе ўдзел. Рада Еўропы жорстка асудзіла скасаванню Беларусі мараторый на смяротнае пакаранне. Офіс Святланы Ціхановскай спрабуе дабіцца таго, каб Рада Еўропы змяніла свой падыход і распачала працу на карысць беларускага грамадства, бо Беларусь без Лукашэнкі імкнецца быць у Радзе Еўропы. І гэты працэс трэба запускаць цяпер. З Рады Еўропы вельмі шчыльная супраца. Кожную сесію ўдзельнічае дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сіл, каардынацыйнай рады у паседжаннях ПАРЭ, і яны бяруць удзел у
працы камітэтаў, распрацоўваюць рэзалюцыі. У бліжэйшыя сесіі будуць нашы прапановы разглядацца, у тым ліку па транснацыянальных рэпрэсіях, па рэпрэсіях супраць рэпрэсіяў супраць рэлігійнай свабоды. Плануецца адкрыццё інфармацыйнага пункту Рады Европы для беларусаў у Вільні. Па словах дарадцы Святланы Ціханаўскай, уся інфраструктура для інфармацыйнага цэнтру рыхтуецца цяпер. Святлана Ціханаўская рэгулярна выступае перад камітэтам міністраў Рады Европы. Калі ў Беларусі адбудуцца дэмакратычныя змены, то менавіта сяброўства ў Радзе Европы стане першым крокам на шляху ў еўразвяз. Спадар Павел, трибунал ствараецца все-таки у адказ на агрэсію России супраць Украины. Такое, можа, банальнае пытанне, якое шмат хто з нашых гледачоў можа сабе задаць. А пры чым тут Лукашенко? Ён же не ўдзельнічае ў адкрытай агрэсіі. Ну, недзе там падтрымлівае, але ж войска беларускае не воюе. Вы докладно ведаеце, што мы ажыццяўляем працу па некалькіх накірунках прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі. Гэта і за злачынствы супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народу, гэта і за злачынствы незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей. Гэта ўсе тэмы знаходзяцца ў юрысдыкцыі міжнароднага крымінальнага суду. Міжнародны крымінальны суд займаецца ваеннымі злачынствамі, злачынствамі супраць чалавечнасці і злачынствамі генацыда. Калі мы кажам пра злачынства акт агрэсіі, то тут кампетэнцыя міжнароднага крымінальнага суду не дзейнічае. Таму патрэба было стварыць спецыяльны трыбунал адказнасці за агрэсію супраць Украіны. І назва менавіта так гучыць. Тут няма слова «Расія». Тут ёсць назва «Спецыяльны трыбунал адказнасці за агрэсію супраць Украіны». Дарэчы, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне лабавала ў адпаведных рэзалюцыях парламенцкай асамблеі Савету Еўропы менавіта тое, каб у дакументах ствараемага трыбунала было прапісана і магчымасць прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі. Прапісана? Апошняе, вось тое, што ўзгадваў Франак Вечорка. Сапраўды, дэлегацыя Коордынацыйнай рады прымае ўдзел у паседжаннях парламенцкай асамблеі Савету Еўропы. І ўжо як член дэлегацыі Коордынацыйнай рады падчас апошняй сесіі парламенцкай асамблеі Савету Еўропы я ініцыяваў папраўку ў адпаведную рэзалюцыю адказнасці за агрэсію. І ў гэтая папраўка была прынята, не скажу, што лёгка, яна прайшла, але яна была прынята. Менавіта, што так званыя ўлады Лукашэнкі павінны быць прыцягнуты да адказнасці за здзяйсненне акта агрэсіі. Нават быў знойдзены кампраміс, там было дададзена нават Паўночная Карэя. Ну, я скажу, махнуў рукой, сказаў, окей, няхай будзе Паўночная Карэя, галоўнае, што мы ўпісваем Лукашэнку і яго памагаты. Таму на сённяшні дзень мы можам упэўнена сказаць, што калі будуць сабраныя адпаведныя доказы, а мы ведаем, што яны ўжо дэ-факта сабраны, бо міжнародны цэнтр збору доказаў ужо працуе ў горадзе Гага, якія пацвердзяць значную ролю асобаў з Беларусі, гэта вышэйшага кіраўніцтва з Беларусі, то адказнасць наступіць. Адказнасць наступіць у адносінах Лукашэнкі, так і яго памагатых. Але трэба разабрацца з наступным. Першае. Ёсць тройка асобаў, якія маюць абсалютны імунітэт. І гэта прызнаецца ўсімі дзяржавамі. Падабаецца нам, не падабаецца, Лукашенка, ён узурпатар, але функцыянальна ён прэзідэнт. Ён уваходзіць у гэту тройку асобаў. І гэта было прадметам дыскусіі ў рамках ствараемага спецтрыбунала, міжнароднага спецтрыбунала па агрэсіі супраць Украіны. Так вось, гэтая тройка, гэта прэм'ер-міністр, міністр замежных спраў і таксама прэзідэнт краіны. Але спецыяльны трыбунал прадугледзеў працэдуру, што можна ажыццяўляць збор доказаў і рыхтаваць заключэнне абвінавачвання у тым ліку ў адносінах да гэтай тройкі. Значыцца, абвінавачванне можа быць скіраваны ў адносінах да Лукашэнкі. Пытанне наступлення адказнасці будзе тады, калі, напрыклад, ён будзе пазбаўлены імунітэту, дзяржава адмовіцца ад яго імунітэту. Ну, трошкі, можа, фантастычная гісторыя на гэты момант, але ёсць прэцэдэнты. Піначэт, Чылі. Чаму Піначэт быў асуджаны? Таму, што юрысты брытанскія, калі разглядалі справу Піначэту, разглядалі яе з пункту гледжання прагрэсіўнай ацэнкі права. Ён быў прыцягнуты да адказнасці за злачынствы гвалту ў рамках таго, што ён парушаў канвенцыю ААН за гвалт у адносінах да насельніцтва Чылі. І тут гэта было прапісана таксама ў заканадаўстве Чылі, што гэта нельга рабіць, гэта забаронена, гэта злачынства. Таму, калі будзе так скажем, прыстасоўвацца, выкарыстоўвацца прагрэсіўны падыход, то тэарэтычна Лукашенка не абароніцца сваім імунітэтам умоўнага прэзідэнта краіны. Але важна зразумець галоўнае, гэта тычыцца не толькі Лукашэнкі. Мы даем вельмі моцны сігнал сёння ўсім Хрэніну,
Лапо, былому старшыню пагранічнага камітэта, кіраўнікам гомельскага і брэсцкага аблвыканкамаў, фактычна ўсяму Савету бяспекі Лукашэнкі, што яны будуць знаходзіцца ў фокусе прокурора міжнароднага, прабачце, все хочу сказать, міжнародного крымінального суда, спецыяльнага трыбуналу адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Дарэчы, зараз будзе падпісана пагадненне. Мы разумеем, што генеральны сакратар атрымаў у Люксембургі, пра што была размова, паўнамоцтвы на тое, каб падпісаць гэтае пагадненне. Далучылася 38 краінаў, але это не азначае, што толькі 38 краінаў. Фактычна, іншыя краіны могуць узяць на сябе абавязательствы, падпісаўшы пагадненне з гэтым трыбуналам, Саветам Еўропы, што яны будуць выконваць ордэры на арышт тых асобаў, якія будуць падазравацца ў здзяйсненні гэтых злачынстваў. Таму зараз будзе падпісана пагадненне Украіна, Савет Еўропы, і Савет Еўропы з'яўляецца базавай арганізацыяй, будзе прыняты устаў і будзе таксама дадатковае пагадненне аб фінансаванні арганізацыйных пытанняў дзейнасці трыбунала. Будзе прызначана 15 суддзяў і будзе прызначаны прокурор трыбунала на 7 гадоў, які сам вызначыць сваіх намеснікаў. І пачынаецца следства. І вось тут Украіна перадае ту базу доказаў, якая яна мае велічэзную. Ёсць міжнародны цэнтр, які збірае гэтую базу. 6 краінаў таксама, тая краіна, у якой мы знаходзімся, збірала доказы. Літва збірала і працягвае збіраць доказы. І пазней мы ўжо будзем дамагацца таго, каб следства было ў адносінах да Лукашэнкі, Хрэніна, Лапо, не ведаю, там, Крупко Івана Івановича, старшыні гомельскага аблвыканкама і іншых. Спадар Павел, у нас застаецца недзе каля 1-2 хвілінаў. Важнае пытанне. Як вось гэты факт запуску працэсу, так, якога немагчыма пазбегнуць ужо, гэты працэс не спыніць, можа паўплываць на чыноўнікаў, тых, якія, можа быць, не адказваюць, так, псіхалагічна. Вы знаёмыя з Лукашэнкам, вы сустракаліся з ім. Ці на яго псіхалагічна гэта падзейнічае, ці на чыноўнікаў гэта падзейнічае псіхалагічна, вось сам факт запуску гэтага трыбунала. Я думаю, што яго настрой быў сапсаваны 9 мая, калі ён выступаў у Мінску, ён ужо ведаў аб тым, што ў Львове была прынята адпаведная дэкларацыя, палітычнае рашэнне аб стварэнні трыбунала. Напэўна, гэта наша стратэгія на раскол эліт. Усе тыя, хто надалей гатовы выконваць злачынныя загады Лукашэнкі, такія як акт агрэсіі, злачынствы супраць чалавечнасці, павінны зразумець, што адказнасць наступіць. Можа, не заўтра, але паслязаўтра. Гэта ўжо пакладзены пачатак. Далей ідзе следства, абвінавачванне, выдача ордэраў на арышт і пошук гэтых людзей. А іх сем'і будуць ведаць, што мой, прабачце, бацька патэнцыйны злачынец, які здзейсніў акт агрэсіі, парушаючы статут Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якой падпісала Беларусь. Нам сёння вельмі важна не прыдумваць новы механізм. Вось, напрыклад, кажуць, трыбунал па Лукашэнку. Не трэба трыбуналу па Лукашэнку. Нам трэба інвеставаць у тыя міжнародныя інстытуты, якія ўжо маюць юрысдыкцыю па адказу за Лукашэнкі. Мы вельмі блізкія па пытаннях прыцягнення Лукашэнкі да адказу за злачынствы супраць чалавечнасці, бо офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суду упершыню гэтую тэму ўзяў да разгляду. Зараз мы чакаем прыняцця фармальнага рашэння аб распачатку следства. Калі будзе распачата следства, то тут у Лукашэнкі ўвогуле імунітэту няма. Міжнародны крымінальны суд, адзіны суд, які не глядзіць на імунітэты. І гэта будзе датычыцца не толькі Лукашэнкі. Спецтрыбунал за агрэсію. Так, тут можна гуляць Лукашэнку свае імунітэты, але адказнасць наступіць. Абвінавачанне будзе, адказнасць будзе да яго паплечнікаў. Гэта вельмі моцны палітычны сігнал, але які базуецца на прававой аснове. І гэта важна. Итак, 2 міжнародныя трыбуналы, міжнародны крымінальны трыбунал і новы спецыяльны трыбунал. Гэта яшчэ не ўсё. Так, яшчэ будуць навіны. Але у нас час заканчивается. Але я просто гледачам кажу, чакайце яшчэ навіны бліжэйшым часам. 2 трыбуналы бяруць не толькі Владимира Путіна і ягоную хеўру на прицел, але і Александр Лукашенко і ягоных памагатых таксама. І гэта адбываецца пры ўдзеле беларускіх дэмакратычных сілаў, пры актыўным удзеле, так, фізычнай прысутнасці ўдзеле ў гэтым абмеркаванні. І гэта даволі моцны удар па сістэме, як псіхалагічны, так і рэальны юрыдычны удар. Павел Павлович, вялікі дзякуй за ваш каментар. Дзякую вам.